вітання. Я кирилиця, славянская азбука. Шмат гадоў таму назад мяне прыдумалі два вучоныя, браты Кірыл і Мефодій, якія былі родам з Грэцыі. Таму мяне такое імя – кирилиця. Я пра-пра-пра-пра-бабулька азбук усіх славянскіх народаў, у тым ліку і беларускай, у якой налічваецца 32 літары. Я покажу вам, як яны пішуцца, вымаўляюцца і як з літар складаюцца словы. З літары А пачынаецца азбука. Аднойчы авечка гуляла ля рэчкі. У небе высока аблокі плылі, а сака за сінаю тихую гаворку між сабой вялі. Кудысьці над рэчкай ляцеў авадзень. Акунь пад вадою драмаў у той дзень. Тут вецер шалёны аднекуль прымчаўся, усё пераблытаў, усё перайначыў. На беразе рэчкі гулялі аблокі. У небе высока авечка плыла, а сака за жынаю распачалі спрэчку. Асіна над рэчкаю пышна цвіла, салодка драмаў пад вадой авадзень, а кунь над вадою ляцеў у той дзень. Авечка, аблокі, а сака, асіна, ажына, авадзень, а кунь. А гэта літара Б. Прашу любіць і мілаваць. Бабёр хатку будаваў ля ракі. Бусел віў сабе гняздо на ракіце. Прыходзь, бусел, да мяне гасцяваць. Будзем, бусел, мы з табой сябраваць. Прыйшоў бусел да бабра гасцяваць. Пачаў бусел у бабра бедаваць. Твая хатка на вадзе, я баюся. Твая хатка мокрая, утаплюся. Прыходзь лепіць да мяне гасцяваць. Будзем мы з табой, бабёр, сябраваць. Твая хатка без вады, я баюся. Твая хатка у гары, я зваліць... Вось бяда, дык бяда, угародзілі бяда. Больш не бачылі ні разу ні бабра, ні бусла разам. Бусел, бабёр, сябры. Вось так, гэта літара В. Бук па лесе шнырыў шэры, на вавёрку пашу шэры. А вавёрка вельмі вёртка, не баіцца яна воўка, скок без скок і на дубок, і згарнулася ў клубок. Воўк за ёй на дуб ускочыў, лапамі за ствол схапіўся і як быццам бы прыліп. Ой, спужаўся воўк, ратуйце, я баюся вышыні, упаду увесь паб'юся, дрэнна будзе ўсім тады. Ратаваць ваўка варона прыляцела вечарком. Ратавала вельмі проста, дзеўбанула дзюбы тоўстай. Воўк на вожыка зваліўся, як дзіця слязьмі заліўся. Так і трэба, забіяка. Будзеш ведаць, небарака, як шапаць лясных звяркоў, крыўдзіць слабых малюкоў. Воўк, вавёрка, варона, вожык. А гэта літара Г. Пад гарой гарох расце, па гары гусак ідзе. За ім следам гусяняты грамадою крочаць. Гаспадыня гуска за ўсімі сочыць. Стаў гусак гарох шчыпаць.
да на градах шкодить. За им следом гусяняты гэ так само робить. Га-га-га, га-га-га, весело гамонить. Господыня гусаку надавала кухталёв, загорода выгнала. Не тебе весною я огород садила. Гусяняток господыня за стол посадила. Гусяняток господыня смачно накормила. Хара, горох, гусак, гусяняты, господыня гуска. Вельми важная наука ведать литеры и гуки. Это дети, литера Д. Сивенький дядочек у своим садочку дубовым киёчком дрозда прогоняя. А дрозд киёчка дедова не боится. Дрозд вишеньки дзяубая посмехается. Кинул дед дрозда гонять, притомился. У садочку, у тянёшку сел и зажурился. Дрозд дядочка сивога пошкодовал. Дрозд дядочка сивому вишенек нарвал. Вот что вышло, вот что вышло. Дед с дроздом взялили вишни. Одна вишенька дрозду, а другая деду. Садок, дрозд, дядок. А вось гэта две сястрычкі, Е і Ё. Зімні лес стаіць бялюткі, круціць космы завіруха. Па сумётам хутка шпарка скача заяц даўгавухі. На яго ліса палюе, вокам бачыць, носам чуе. Паляваць на зайца лёгка, шэры бок відаць здалёк. Прыскакаў да елкі зайка. Тётка елка, памажы, дзе схавацца падскажы. Ліса гоніцца за мной, я бяссільны перад ёй. Тётка елка страсянула снегавую шапку. Снегом ад лісы схавала шэранькага зайку. Не відаць яго нідзе, не знайсці яго лісе. З-пад сумёта выліз заяц. Паспрабуй яго пазнаць. Быў наш зайка шэранькі, стаў наш зайка беленькі. Тётка елка, снег, сумёт, елкі. Гэта не жук, гэта літара Ж. Жаваранак з журавлём гулялі ў жмуркі. Жаварку схавацца проста, невялічкага ён росту. Шмых у жыта і прапаў. Жаваранка журавель цэлы дзень шукаў у полі, не знайшоў. Сказаў: «Даволі! Пакажыся, я здаюся! Ты цяпер шукай мяне!» Журавлю схавацца цяжка. Шыя доўгая і ногі. У траве схаваўся жораў, дзюба доўгая відаць. У нару палез схавацца, ногі доўгія тырчаць. У стагу, як не стараўся, усё роўна не схаваўся. Жаваранак з журавлём не гуляюць больш у жмуркі. Жаваранак з журавлём бегаюць на перагон. Банк!
журавель, жаворонок, жмурки, жита. А это не личба три, это литера З. На золку зязюля куковала. Птушка-зелянушка гнездечко вела. Птушка-зелянушка гнездечко звила. При зорках зязюля яєчка знесла. Поклала зязюля в гняздечко птушки-зелянушки своё яєчко. На золку зязюля куковала. Птушка-зелянушка птушанят кормила. Птушанят кормила, годовала. У бары зязюля бедовала. У бары зязюля слезы проливала. Одинокой мати сумно без дитяти. Золок, зязюля, зелянушка, гнездо. Кто читает книги, дети, будет ведать все на свете.